Практыкаваныя муж і жонка, можна так сказаць? Можна, напэўна. Паўналецце сужэнства. Так, ёсць. Ну, але так здаецца часам, калі думаеш, што вось 18 гадоў сапраўды здаецца так доўга, а калі так падумаеш, як адзін дзень пралятаюць. Канешне, шмат успамінаў вельмі прыемных, пачуццяў з гэтым звязаных, але як падумаеш, што гэта ажно 18 гадоў, ну не, здаецца, так не шмат яшчэ. І ўсё яшчэ наперадзе. Ваше сужэнства паўстала ў пачатку 2000-х, атрымліваецца, так, яшчэ. І ў гэты час ці існаваў уже рух сужэнскія сустрэчы? Так, рух існаваў. У Беларусі ён ужо больш за 20 год развіваецца у свеце з 79-го года. Это сколькі? Ну, уже больш за 40. Больш за 40 год развіваецца, таму рух ужо мае... 45, да, больш за 45 год. Вось, таму рух ужо існаваў, і мы, ў прынцыпе, калі бралі шлюб, мы ведалі ўжо пра гэты рух, таму што мы былі удзельнікамі моладзевай суполкі на Залатой Горкі, і таму гэта было праз сестра Анатолія намі кіравала, ўжо было вядома, што ёсць такія сужэнскія сустрэчы. Можа, пра іншыя рухі мы і менш ведалі, вось чамусьці дайшлі такія звесткі пра сужэнскія сустрэчы. І так пайшло, што нашы пары за адзін год, так выйшла у нас 5 пар павянчалася, і ўсе 5 пар адна за другой трапілі на сужэнскія сустрэчы. Таму ў нейкім сэнсе сужэнскія сустрэчы сталі працягам нашай такой катэхізацыі у каталіцкім касцёле. Мне так здаецца, што сестра Анатолія таксама пра гэта клапацілася, бо яшчэ ў моладзевай групе яна таксама клапацілася пра тое, каб мы распазнавалі сваё пакліканне, ці то там да святарства, ці да манаскага жыцця, ці да сужэнства, і адпаведным чынам нас накіроўвала, і потым яна таксама нас так накіроўвала, каб мы не губляліся, каб ажаніліся, пабраліся шлюбам, і трэба ж нешта далей з гэтым рабіць, нейкую далейшую фармацыю мець, і менавіта з яе падачамі, па яе рэкамендацыі мы трапілі, можна сказаць, на сужэнскія сустрэчы, бо ў той час сестра Анатолія працавала, супрацоўнічала з ксяндзом Геннадзіем у Лошыцы, і менавіта адтуль так рух пачаў развівацца тут у Мінску, ну таму то ўсё было вельмі, вельмі лагічна. Слухайте, ведаеце, я часцяком чула такое меркаванне, што сужэнскія сустрэчы, не толькі меркаванне, а нават і ў запрашэннях на сужэнскія сустрэчы, якія, дарэчы, мы заўсёды намагаемся анансаваць, таму што сапраўды гэта вельмі вартая ўвагі справа. Выказваецца такая думка, што сужэнскія сустрэчы вельмі пасуюць людзям, сужонкам, якія знаходзяцца ў нейкім крызісе стасункаў. Але вось ваш досвед, ён трошку іншы. Вы прыйшлі маладымі сужонкамі, якім, падаецца, яшчэ, можа быць, усё ў ружовых акулярах. Або гэта не так, або ўжо на пачатку шлюба ўзнікаюць нейкія такія пытанні, якія дапамагаюць вырашыць сужэнскія сустрэчы. Так, сужэнскія сустрэчы – гэта рух, які накіраваны на тое, каб паглыбляўся дыялог, узаемапаразуменне і любоў у сужэнстве. І таму вельмі ён пасуе для тых, хто знаходіцца ў крызісе, каб выйсці з гэтага крызісу і стаць у нейкім сэнсе паўнацэнным сужэнствам, у дыялогу, у любові, выхоўваць дзяцей, самім развівацца. Але калі браць увогуле ідэю любові і дыялогу, так, яна патрэбна ўсім. І вельмі карысная, каб пачаць з яе адразу. Не тыкацца і рабіць нейкія памылкі, ці ісці нейкім, тыпу сваім шляхам у сужэнстве,
а ісці ўжо тым шляхам, які прапануе у тым ліку і касцёл, прапануе рух сужэнскія сустрэчы, таксама іншыя рухі маюць сваю харызму і таксама ўжо досвед у паглыбленні любові. І таму так сталася ў нас, што мы пайшлі вось гэтым шляхам ужо, скажем, пратораным, правераным, падказаным. Праз паўгады пасля сужэнства мы трапілі на рэкалекцыі сужэнскіх сустрэч, і вось ужо таксама амаль 18 год знаходзімся ў руху сужэнскія сустрэчы, удзельнічаем, праводзім рэкалекцыі, таксама паглыбляем свой дыялог у нашым сужэнстве. Можа, вы ўзгадаеце, што вас уразіла або здзівіла упершыню вось тады, калі вы маладымі сужонкамі усяго толькі паўгады шлюбу трапілі на сужэнскія сустрэчы. Самае такое яркае вашае ўражанне, менавіта здзіўленне выклікала. Мы былі на рэкалекцыях у Баранавічах. Для мяне ўвогуле слова рэкалекцыі, такое было цікавае, у тым сэнсе, што рэкалекцыі, праводзіцца рэкалекцыі, напрыклад, у касцёле адвентовыя рэкалекцыі, ці рэкалекцыі на Вялікі пост. І таксама яшчэ з вопыту моладзевай групы таксама рэкалекцыі, нешта такое прыкладна, як это можа праходзіць увогуле рэкалекцыі, штосьці такое былі пэўныя чаканні. Але прыехалі мы і трошкі так... не то, чтобы это было непрыемна, но было просто нешакана. Сам фармат ён быў нешаканым, у прыемным сэнсе нешаканым, і тое, як менавіта сужэнствы дзяліліся, тыя пары, якія праводзілі гэтыя рэкалекцыі, і святары, якія праводзілі. Цяпер ужо, калі мы самі гэтыя рэкалекцыі праводзім, то ўсё гэта зразумела. Але з таго, што як мы былі удзельнікамі, самы першы раз, дэталяў канкрэтных я, можа, так не ўзгадаю. Цяпер нават смешна пра гэта так узгадваць, што я тады гэта ўспрымала. Але, напэўна, можа, так трэба было, што трошки так акунуцца са сваімі чаканнямі нейкімі такім, са сваімі спадзяваннямі, і трошки павярнуць у іншы бок, каб усё павярнуць. І былі моманты, которые запомніліся з таго, што гаварылі, таксама, што гаварылі сужэнскія пары. Для нас гэта было таксама, вы ўжо сказалі, што паўгады сужэнства сапраўды досвед. А тыя пары сужэнскія, якія для нас праводзілі, іх там ужо за плячыма, не ведаю, 20-30 гадоў сужэнства, і для нас такімі вялікімі вачыма можна там глядзець і слухаць, як і што. Вось гэта было карысна. І тое, што Ваня сказаў, што самага пачатку нашага сужэнства, і заўсёды, калі так задумацца, заўсёды дзякую Богу, што менавіта з самага пачатку нашага сужэнства, што мы так это будуем, так з узлётамі, падзеннямі, не без памылак. Это не значит, што мы маем такі прыладу і ўсё добра. І ўсё роўна трэба развівацца, з гэтым працаваць. Але ўсё роўна то, што з самага пачатку нашага сужэнства гэта ёсць, дзякую Богу, і мы так стараемся з гэтым працаваць, з Божай ласкай супрацоўнічаць, таксама праз удзел у сужэнскіх сустрэчах. І таксама такім цікавым момантам яшчэ ёсць тое, што калі запрашаем мы на сужэнскія сустрэчы, калі нас тады запрашалі, вельмі мала расказвалі, што там адбываецца. Напрыклад, і зараз тое самае. Ведаеце, у нас самы таямнічы рух. Ёсць яшчэ рэкалекцыі, якія праводзяцца для асобаў, і там таксама ёсць, ведаеце, не ўсё раскрываецца. Мы там недавно распавядалі пра яшчэ адныя рэкалекцыі, пра які нам сказалі, шлях Марыі Магдаліны гэта так і так, але вось трэба прыехаць, каб пабачыць. І сужэнскія сустрэчы тое самае. Выбачайце, што... Так, просто звычайна, калі мы расказваем пра сужэнскія сустрэчы і запрашаем на сужэнскія сустрэчы, мы дзелімся тым, што яны нам прынеслі, а не тое, што там адбываецца. Таму што ёсць розныя фарматы тых самых рэкалекцый. У той час слова рэкалекцыі нават менш гучала наконт сужэнскіх сустрэч, больш было слова «вікенд». Штосьці такое заходняе, можна сказаць, так? Вікенд успрымаецца як
пэўны адпачынак, як пэўны такі змена там месца, да, расслабіцца. Не прыходзіцца так моцна расслабляцца на сужэнскіх сустрэчах. Гэта пэўны адпачынак, гэта вырыванне з таго шэрага, з гэтых шэрых будняў, з таго спосабу жыцця, якім звычайна жывуць сужэнцы, і траплянне ў новае месца, або гэта з начоўкай, гэта на 3 дні, гэта з харчаваннем, не трэба моцна клапаціцца, што прыгатаваць, як гэта нават памыць часам, ці ввогуле пра нейкія бытавыя справы клапаціцца, гэта моцна здзіўляе некаторых і прыемна здзіўляе, што можна вось так адпачыць. Але самі рэкалекцыі, ад слова практыкаванні, яны рэальна практыкаванне ў дыялогу, практыкаванне ў любові, і, напрыклад, такі вынік для некаторых пар, што адбываюцца новае прызнанне ў каханні. Ось сёння да свята Святога Валянціна, так? Тое, што так, што гэта не проста нейкае такое інструментальнае, але яно звязана з тым, што аднаўляюцца, узмацняюцца тыя пачуцці, якія, магчыма, ўжо дзесьці забытыя, таму што сужэнскія сустрэчы, слова сустрэчы, так? Вось, тут падобна як на сужэнскія свіданні, можна сказаць, так? Спатканні, да, вось. І таму атрымоўваецца, што пары, якія трапляюць на сужэнскія сустрэчы, яны як бы вяртаюцца яшчэ да шлюбны пэўны такі перыяд, так? Вось, калі можна падзяліцца сваім сэрцам, і гэта выклікае такую рэакцыю таксама падзяліцца, і вось гэты ўзаемаабмен пачуццямі, каханнем, ён насамрэч узмацняе сем'і, і з досведу, і потым з дзялення тых параў, якія прайшлі сужэнскія сустрэчы, і з нашага таксама досведу, бо мы прайшлі гэтыя рэкалекцыі ўжо больш там 20, можа быць, рэкалекцый правялі самі, і мы праходзім іх самі, так? Вось, гэта таксама ўзмацняе каханне, дазваляе прызнавацца і не раз на саміх рэкалекцыях і пасля, бо такі шлейф рэкалекцыі ён цягнецца. Як бы ты вяртаешся ў гэтыя шэрыя будні, але тое, што ты атрымаў, тое, што ты адчуў, яно ўплывае, яно ўзмацняе сужэнства, вучымся дыялогу, у нас ёсць такія як правілы дыялогу, іх пастаянна паўтараем, больш дзяліцца, менш спрачацца, прабачаць заўсёды. Гэта такі досвед, які цягнецца ўжо далей у жыцці. Дык што, на сужэнскіх сустрэчах таксама і вучаць, як гэта размаўляць, каб пачуць і не спрачацца? Так. Гэта ў нейкім сэнсе спосаб, каб знайсці ўзаемапаразуменне. Бо часам кажуць, што вось толькі жонка гаворыць, так, ці там муж не слухае, ці нейкія ёсць спрэчкі, скандалы ў сям'і. Яны не знікнуць. Гэта, пэўным сэнсе такі досвед сямейны, так? Але ўжо, можа, не будзе тога пабітага посуду, вось, не будзе нейкіх абразаў, так? І хутчэй гэта будзе праходзіць, а магчыма, некаторыя дзеляцца тым, што сужэнскія сустрэчы пераварочваюць іх жыццё, пераварочваюць погляд адзін на аднаго, і пасля гэтага узмацняецца каханне. І такі ёсць вынік у многіх сем'яў, што з'яўляюцца дзеці, і даволі шмат дзяцей, многія становяцца мнагадзетнымі пасля сужэнскіх сустрэч. Колькі дзяцей з'явілася ў вас? Не, у нас одно дзіцё. Тут такія аб'ектыўныя абставіны, але сапраўды мы так нават жартуем проста так у супольнасці, што хочаце больш дзяцей, там больш такого мазавання, то запрашаем. І многія сем'і так яны, можа, нават і не думалі пра тое, каб быць шматдзетнымі, але так трапіўшы, штосьці, напэўна, змянілася сапраўды ў іх адносінах, можа, такой менш напружанасці сталася, што сюды такім чынам праяўляюць таксама сваё каханне адно да аднаго і развіваюць сваё сужэнства. Таксама праз бацькоўства, праз шматдзетнасць. Таксама сужэнскія сустрэчы — это рух не толькі для сужэнцаў,
праводзяць яго таксама і духоўныя асобы. Мы у супрацоўніцтве важная праводзім, рэч, і так, духоўныя уже асобы таксама атрымоўваюць свой досвед рэкалекцый, які ім і патрэбен у іх духоўным жыцці, але таксама патрэбен у тым, каб наладжваць адносіны і у супольнасцях, калі гэта манаскія супольнасці ці кангрэгацыі, ці у адносінах з святарамі там суседніх парафій, дыяцэзіі, ці ў адносінах з парафіянамі, таму што дыялог гэта універсальны інструмент, і не толькі для адносін паміж мужам і жонкай, ці, напрыклад, для адносін толькі вот дваіх, так, слова дыялог як бы двое, так, але гэта адносіны у пэўных супольнасцях, у адносінах вось у парафіі. Зараз парафія гэта ўжо супольнасць супольнасцю, так, такі новы такі напрамак, можна сказаць, атрымоўвае гэта развіццё парафіяльнае. І таму святарам становіцца і сёстрам законным часам цяжка. Розныя людзі прыходзяць з рознымі патрэбамі, больш адкрыта стала ўсё. Гэта ўжо не проста нейкае такое выкананне там рэлігійных абавязкаў, паглыбленне духоўнага жыцця, як на гэта адказаць. І сужэнскія сустрэчы падказваюць і дапамагаюць. Мы ведаем на досведзе нашых духоўных асобаў, якія ў нас таксама аніматары, вядучыя, што яны дапамагаюць паглыбіць узаемапаразуменне, у нейкім сэнсе зразумець і сябе таксама у адносінах з іншым чалавекам. То бок сужэнскія сустрэчы гэта не толькі пра стасункі паміж закаханымі, паміж сужонкамі, але і пра будаванне такога бесканфліктнага асяроддзя, бесканфліктных зносін або вырашэнне канфліктаў найменш балючым спосабам? Ну, у многім сужэнскія сустрэчы яны пра дыялог, і часам некаторыя нават выкарыстоўваюць, што не проста сужэнскія сустрэчы, а сужэнскі дыялог. І дыялог ён патрабуе увагі да іншага чалавека з тым, кім ты дзелішся. Але дыялог это не толькі адносіны паміж людзьмі, таксама адносіны з Богам, так? І адзін з напрамкаў, ці можа нават такая самая высокая мэта сужэнскіх сустрэч гэта наладзіць дыялог з Богам, дзяленне, прабачэнне, часам у некаторых ёсць і крыўды там на Бога за нейкія справы, якія ў іх жыцці адбыліся, гэта разуменне таго ж святога пісання, напрыклад. Вось, таму сужэнскія сустрэчы яны вядуць да дыялогу усебаковага з усімі. Напрыклад, даволі складаны часам дыялог з дзецьмі ў сям'і, так? І ён таксама наладжваецца праз сужэнскія сустрэчы. Можа трошку апасродкавана, як бы мы кажам пра тое, што каб дзеці бачылі, як тата і мама любяць адзін аднаго, які ў іх дыялог, і тады яны ўжо самі пачынаюць гэтым словам карыстацца, напрыклад, і дзяліцца сваімі пачуццямі, лягчэй прабачаць, увогуле ўзаемапаразуменне ў сям'і ўзрастае. Вось, хоць столькі часу мы прысвяцілі гэтай тэме дыялогу, а хочацца яшчэ засяродзіцца вось на чым. Алена, жанчыны, мы з вами, прынамсі, добра ведаем, што жанчынам прасцей выказваць свае пачуцці, нават свае думкі, і там сварка, не сварка, дыялог канструктыўны, але нам гэта рабіць прасцей. Ну так, у класічным варыянце. А вось вы назіралі мужчынаў, як удзельніца руху, як вядучая сужэнскіх сустрэч, рэкалекцый, так? Вы, мусі, бачылі шмат сужонкаў, менавіта мужчынаў, і як яны паводзілі сябе, як ставіліся менавіта да выказвання сваіх пачуццяў, тое, чаго нам не хапае ў жыцці. Ці можаце пра гэта расказаць? Увогуле, можна такі гэтых стэрэатыпках, можа, што жанчынам прасцей выказваць, бо не заўсёды так бывае, і часам бывае так, што мужчыны наадварот яны могуць шмат казаць і даволі удала называць свае пачуцці. Але гісторыі бываюць розныя, і цікава назіраць часам не толькі уласна на рэкалекцыях, але потым далей ужо ў развіцці, што спачатку большасць мужчын, так гэта праўда, большасць мужчын яны больш такія закрытыя, і яны
не умеюць дзяліцца, не то што не умеюць дзяліцца, яны не умеюць называць свае пачуцці. Але потым з цягам часу але такая праца ідзе, праца з цягам часу, яны вучацца гэта рабіць, і такія вынікі бываюць сапраўды цудоўныя, калі бачыш, што яны называюць гэтыя пачуцці, бо калі ведаеш, з чаго гэта пачыналася, калі так бачыш гэтае сужэнства, гісторыі сужэнства так у развіцці, то сапраўды вынікі могуць быць вельмі нечаканыя, але мы так заўсёды кажам, што рэкалекцыі толькі пачатак. Мы даем такую прыладу, такі інструмент, і ўжо не наша справа, як вядучых, што сужэнцы з гэтым будуць рабіць. Мы так спадзяемся, што яны будуць выкарыстоўваць правілы, што яны будуць размаўляць, працаваць над гэтым, але гэта праца іх сужэнства. Мы не можам за іх гэта зрабіць. Мы можам толькі штосьці такое прапанаваць, а ўжо тое, што яны з гэтым зробяць, гэта іх адказ, гэта іх таксама адказ. Гэта тое, што мы даем ім тое, а яны ўжо на гэта адказваюць самі, што яны з гэтым будуць далей рабіць. Ці будуць яны пра гэта забудуцца, прайшлі, ці калі яны сапраўды хочуць, каб іх сужэнства было шчаслівым, каб іх каханне развівалася, каб кожны дзень таксама выбіраць мужа, жонку, што я яе люблю, я яе выбіраю. Зноў кожны дзень так заўсёды рабіць гэта такі выбар, то каб гэта рабіць плённа, так сапраўды, каб гэта прыносіла нейкія вынікі, то на гэтым адносінамі трэба працаваць. Таксама мы і кажам пра гэта і на рэкалекцыях, і з маладымі людзьмі, калі з моладзю, калі пра гэта размаўляем, таксама, што это не толькі так рамантыка таксама, хоць сёння у дзень Святога Валентина кажуць адказаць пра рамантыку, але гэта не толькі, можа, не столькі такая вось романтика, романтычная любоў, хоць без яе таксама нікуды, і гэта вельмі цудоўна і прыгожа. Але яшчэ больш прыгажэйша тое, што ідзе за гэтым, менавіта такі вось штодзённы выбар аднаго, працы над нашымі адносінамі. Гэта таксама любоў. Гэта любоў, можа, таксама такім глыбокім сэнсе гэтага слова. Так, сужэнскія сустрэчы дазваляюць мужчынам часам раскрывацца з незвычайнага боку, і мы ведаем, што не заканчваюцца нашы сужэнскія сустрэчы рэкалекцыямі, ёсць працяг у малых групах, сустракаюцца пры парафіях. Таксама тыя сужэнствы, якія вырашаюць, што яны могуць нечым падзяліцца, яны становяцца вядучымі, аніматарамі сужэнскіх сустрэч. І тут аказваецца, што мужчынам ёсць што сказаць, ёсць чым падзяліцца, што яны гэта умеюць, вучацца і робяць, канешне, трошку можа быць па-свойму, але ў цэлым часам і лепш за жанчын. І па досведу вось нашага цэнтра, у нас мінскі цэнтр сужэнскіх сустрэч, што з цягам часу з гэтай пары муж-жонка, муж бярэ на сябе большую адказнасць і за сужэнскія сустрэчы, і за кіраўніцтва, і гэта выглядае вельмі натуральна. Хаця на пачатку можа нават не звязаць пэўных слоў, як кажуць, я згоден з маёй жонкай. Ось, а потым гэта згода перарастае ў тое, што даўжэй і мужчына выказваецца і можа сказаць больш цвёрда ці больш канкрэтна. І гэтыя адносіны, вось дыялог, ён спрыяе таму, што муж і жонка, яны ўспрымаюць адзін аднаго ўжо не толькі як вось я цябе там пакахаў, але пра тое, што мы разам, так, вось мы адно цэлае, пра тое, як задумана гэта ў Бібліі, так, вось, і могуць адказваць, напрыклад, адзін за аднаго вельмі спакойна, ёсць гэта ўзаемапаразуменне, ёсць гэта адказнасць, якая дазваляе і сужэнству развівацца. Дазвольце хвілінку гумару. Можна я вас папрашу адказаць на мае пытанні адначасова? Я задаю пытанне, а вы адказваеце адначасова. Гэта проста для радасці сённяшняга дня. Так. Добра? Кава альбо гарбата? Гарбата. Кава. Хто першы павінен прызнавацца ў каханні? Муж або жонка?
Муж. Хто часцей прыносіць сніданак у ложак? Муж. Ніхто. Я бы сказала, Что не уложек, да? не уложок. Запрашае на сніданок. Запрашай до сніданка, калі будеш так. Хто першы прачынаецца раніцай? По-рознаму. По-рознаму. А хто апошні кладзецца? Жонка. Так, я часцей хіба што папай. Хто мые посуд? І По-рознаму. по-рознаму, так. По чарзе. Па чарзе. Хто вырашае, што набыць вялікае новае ў дом? Муж. Ці складана быць сужонкамі? Складана. Дзякуй вялікі за мой такі экспромт, за тое, што паўдзельнічалі мои хорошыя адкрытыя, але гэта не заканчэнне нашай перадачы, бо самае важнае прагучыць зараз. Сёння ў дзень святого Валянціна мы робім такі захад наперад. Мы хочам запрасіць вас на наступныя сужэнскія сустрэчы, якія ў хуткім часе ў сакавіку адбудуцца тут, прынамсі, на тэрыторыі мінскіх сужэнскіх сустрэч. Так? І вось пра гэта зараз падрабязней нам раскажуць нашыя госці Алена і Іван, а вы адкрывайце свае вушы і слухайце, бярыце алоўкі, паперу і записвайце. Значыцца, бліжэйшыя рэкалекцыі ад аднаго святу да другога адбудуцца з 7 па 9 сакавіка. Мужчыны, заўважайце, што гэта можа быць такі добры падарунак для жанчын на 8 сакавіка. Адбудуцца яны уже, як звычайна адбываюцца апошнім часам, у цэнтры Карытас, у вёсцы Ляскока каля Бараўлян. Пачатак у пятніцу увечары, заканчэнне ў нядзелю пасля абеда. Як ужо Ваня сказаў, што рэкалекцыя сапраўды гэта час вырвацца з такой, можна сказаць, бытавой штодзённасці, будзе забяспечана харчаванне, пражыванне у асобных пакоях для кожнага сужэнства без дзяцей, так, толькі муж і жонка. Колькасць месцаў абмежаваная, так што запрашаем. І каб не было для вас такой перашкодай, што у нас усё добра. Не, гэтая рэкалекцыя, у нас усё добра. Гэта для тых, у каго праблемы. Это неправда, што гэтыя рэкалекцыі для ўсіх. І таксама ад стажу сужэнства гэта не залежыць. Вашаму сужэнству можа быць толькі месяц, ці вашаму сужэнству можа быць 30 гадоў. Часам праблемы могуць быць сапраўды падобнымі, і рэкалекцыі могуць прапанаваць вам шляхі вырашэння гэтых праблем. Запіс, хіба што можна даць, напэўна, нумар тэлефона. Ёсць у нас такі агульны нумар тэлефона, і калі вы сапраўды ўжо записываеце, то такі агульны наш нумар тэлефона праз код 029 652 1144. 652-1144. Это такі наш агульны нумар, дзе сужэнства, которое адказаны за тое, каб прымаць гэтыя званкі, запіс, яны вам раскажуць, можна у дэталях, калі вы захочаце штосьці удакладніць, кошт таксама, все гэтыя моманты. Так што шчыра запрашаем, вы не пашкадуеце. Можа, это сапраўды такая будзе Божая воля для вашага сужэнства, што вось вы прыедзеце і штосьці такое цікавае, неспадзяванае зробіце адно для аднаго, для вашага сужэнства. Так, сужэнскія сустрэчы — это рэкалекцыі. Якраз так супала, што пачынаецца Вялікі пост 5 сакавіка, і вось першыя выходныя можна прысвяціць не толькі таму, каб там пасціцца ці, скажем, больш малітве, а прысвяціць нашым адносінам, каб гэтыя рэкалекцыі у час Вялікага поста яны прывялі да большай радасці у час Пасхі, так, і таксама, можа быць, уваскрасілі пэўныя пачуцці, якія дзесьці там ўжо забыліся. Ну і таксама ў дзень святога Валянціна хочацца павіншаваць усіх закаханых не толькі адзін у аднаго, напрыклад, закаханых у Бога, так, закаханых у гэта жыццё наша, з тым, што каханне, не
толькі пачуццё, хаця часам мы так на сужэнскіх сустрэчах так дзелім каханне і закаханасць вось да там шлюба, а потым уже павінна развівацца любоў. Каханне можа жыць вечна, павінна жыць вечна. Таму запрашаем усіх закаханых у жыццё да удзелу ў сужэнскіх сустрэчах. У нас ёсць і іншыя праграмы таксама для тых, хто сустракаецца, вечары для закаханых, сустрэчы для закаханых. Ну і таксама запрашаем духоўных асобаў, якія таксама патрабуюць дыялогу да удзелу ў сужэнскіх сустрэчах. Прыязджайце, будзе цікава. Дзякуй, даражэнькія Алена і Іва, за вашу шчырасць, адкрытасць, за вашу лёгкасць, з якой вы да нас даехалі. Вось. І адразу пагадзіліся на гэтую размову і на ўсе мае такія нейкія правакацыі. Добрыя, спадзяюся. Сапраўды, даражэнькія, сённяшні дзень гэта яшчэ адна нагода ўзгадаць пра тое, што у свеце вельмі шмат любові. Пра тое, што нашае каханне можа быць розным, можа адносіцца да людзей і да Бога. Пра тое, што мы з вамі, толькі мы вырашаем, якім чынам мы будзем стасавацца са сваімі любымі, каханымі, блізкімі людзьмі. Хай сёння у кожнага, хто чуе нас зараз, у сэрцы запануе любоў. Любіце адзін аднога, кахайце сваіх сужонкаў, ідзіце дарогою Бога і, канешне, прымайце ўдзел у руху сужэнскія сустрэчы. Пахвалёны Ісус Христос. Навеки вечна. Амин. Ніколі не здавайцеся ў цяжкасцях. Звяртайцеся за дапамогай да Езуса і Марыі, а потым без страху ідзіце наперад. Вы слухаеце радыё Марыя.